Прывітанне, сябры, у эфіры влагаблог «Сосуд стабільнасці». І сёння мы з вами пазнаёмімся з сапраўднымі кіберпартызанамі. Передо мной командир отряда Дэд Талаш. Спадар Дэд, скажите, вот вы кіберпартызаны, чаму вы ў лесе? Тут же кепскі інтэрнэт. Ну, па-першае, мы партызаны, а ўжо пасля кібер. А вось вас так цяжка было знайсці, вы хаваецеся, так? Ну, канешне, мы ж партызаны, і сваё месцазнаходжанне мы нікому не выдаем, мы шыфруемся. Добрый день. Пиццу замаўлялі? Так, дзякуй. А, куды паставіць? Ну, значыцца, ось ідзіце прама, потым налево, направа, зноў налево, і там будзе таблічка «Штаб». Ну, дарэчы, калі не знойдзеце, там запытаеце, вам падкажуць. Так, туды. Дзякуй. Голод не цётка. Што за людзі ўвогуле працуюць у вас у кіберпартызанах? Ну, слухай, у нас атрад шматнацыянальны. У нас ёсць людзі з Грузіі, з Португаліі, нават з Нікарагуа. Ну, гэта ўсё залежыць ад VPN, разумееш? Дарэчы, каву хочаш? Давай. Бумеранг, flat white. Зараз толькі пенку здыму. Калі ласка. Дзякуй. Тут молоко ці што? У меня просто непереносность лактозы. Ну, конечно, тут миндальное. Миндальное молочко, домашнее, у суседняй вёсцы бяру. Дзякуй вялікі. Ну, і, значыцца, ўжо ўсё падыходзіць да гэтай справы, і тут. А я пауэрбанк не зарадзіў. Дэд! Дэд! Талаш! Ой, што зрабілася? Што Тытунь ёсць. Ёсць ты? Да. Тихо, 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 тихо. Давай, ну хутчэй, хутчэй, хутчэй. Вот. Трымай, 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 трымай. Ну, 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 давай, давай. Ну, не томи, рассказывай, что? Абрыкосавы. Абрыкосавы, рассказывай. Я прадзіраюся праз кучу коду. Так. Мяне з усіх бакоў атакуюць вірусы. Вінамп проста не выключаецца. Я бамблю, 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 гарачыя клавішы. Ну и что, и что? Всё. Синий экран смерти. Пришлось перезагружаться. Где мой компьютер? Талаш. Ён больш не з намі. Я Андрей. Катя. Ну, глядзі, а там у нас кібербаня. Прикольно. Вось, пойдем далей, покажу. А это вот это что у вас такое? А, гэта у нас палявы лазарет. Ну, у нас шмат бывае параненых байцоў. Ну, сам разумееш, так, у каго там скаліоз, у каго кан'юнктывіт. А з гэтым што? А з гэтым гэта самы складаны выпадак. Эмацыйнае выгаранне. Ой, што з ім будзе? Ён ужо амаль не жылец. Ён не ў рэсурсе. Шкада, хлопцы такі малады. Ну, гэта вайна. Ну, добра. А які у вас распарадак дня? Ну, можа, плануецца нейкая атака? Опа, зараз усё раскажу. Значыцца так. З самай раніцы у нас барбершоп. Пасля у нас сустрэча ў каворкінгу з прадстаўнікамі партызанскага атрада імя Стыва Джобса. Пасля у нас вячэра і адбой. І ўсё? Тихо, тихо, тихо. І ўсё. А, самае галоўнае, чуть не забыўся. А ўначы ў нас турнір па доце, мы ж партызаны. А. Ну што ж, сябры, мы пабывалі з вами ў логаве самых сапраўдных беларускіх кіберпартызан. На гэтым мы будзем Чакай, заканчивать. чакай, чакай, а ты што, ўжо ты ўсё ўжо пайшоў? Ну да. Слухай, ты гэта, зайдзі да маіх, вось, і перадай, у яго яшчэ мой бацька гуляў, і перадай сыну, што бацька хутка вернецца. Добра. Дзе метро ведаеш? Туда? Так, за гаражы. Ну все, до Давай, пабачэння. Давай. Прывітанне, сябры! У эфіры Хайтак ТВ. З вамі Міхась, Дзяніс і Кацярына. І мы пачынаем. Предлагаю начать с политических новостей. Як заўсёды. Я коснусь одного из своих любимых персонажей. Это министр иностранных дел Беларуси Владимир Владимирович Макей. Невычэрпная крыніца натхнення. Абсолютно. Более того, он же, можно сказать, мы с ним инъяз окончили вместе. В разное время, но мы инъяз окончили. Уже сбежала. Поэтому у меня личная любовь и некоторая ирония к этому персонажу. Выступая на 76-й ассамблее ООН в Нью-Йорке, Владимир Владимирович, что мне нравится во Владимире Владимировиче? Он может говорить многое, часто, вдохновенно, но при этом не сказав ничего. Прекрасная фраза, цитата. Мы же люди умные, да? Ну, с высшим такое. Образованием. Я несколько раз перечитал эту фразу, я все равно ничего не понял. К сожалению, экономическая глобализация не работает в интересах всех людей на планете. В связи с этим мы видим огромный потенциал региональных интеграционных процессов для глобальной экономики. И далее вишенка на торте. Мы называем такой подход «интеграция интеграций». Слухайце, класс. Глыбіня класс. глыбіняў. Мне кажется, здесь надо было бы добавить еще интеграционная интеграция интеграций. В это время переводчик-синхронист делает следующее. Да иди. Да. Альбо просто плача. Інтэграцыйная інтэграцыя інтэграцыі павінна стаць больш Інтэграцыйнай. Інтэграцыйнай. Сергей Николаевич, я правильно понял задачу? Я должен внедриться в рабочий коллектив и выявить неблагонадежные элементы, склонные к забастовке. Да-да, я замаскировался. Смешаюсь с толпой, так сказать. Разрешите исполнять? Есть! Здравствуйте, товарищи. Я ваш новый коллега. Меня к вам в смысле, прислали. Вот, и буду работать с вами. Петрович. Иваныч. А я этот, Валера, Валера. Мы будем звать тебя комиссар Катань. Красиво. Ну, проступай. Петрович, подгони тачку. Ага. Что вы сказали? Стачка? Он сказал стачка. Какая стачка? Я говорю, Петрович, подгони тачку. Ну, А. О, Иваныч, все, бросай эту работу, баста. Какая баста? Работу бросаем? Забастовка, что ли, да? Забастовка? Чего? Ты время видел? Обед у нас. О, колбасочка. Петрович, я только что из профсоюза. Там. Ага. Хотите выйти из государственного профсоюза, да? Почему выйти? Я путевку санаторий отдал. Ну что, орлы, как успехи? Что, Михалыч, принимай? Я уже принял. Ну а ты что, однорукий бандит? Готово. Молодец, неплохо. Так. А что новичок? Да Катани весь день разлад носил, все про стачку и забастовку затирал. Так вот, кто разлад в коллектив носит. Ах ты диверсант! Вы неправильно поняли. Я свой, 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 свой. Пераходзім да навінаў культуры. Увогуле, я загугліла «афіша Беларусі», і Google чамусьці адразу вырашыў на дробязі не разменьвацца і адправіў мяне чамусьці на сайт Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. А это ж известная культурная установа. Да. Там ёсць афіша ўсіх мерапрыемстваў на тыдзень па ўсёй Беларусі, і называецца гэта афіша «Выходные без дивана». І самае першае мерапрыемства, якое мне, прабачце, вылезла, называется «Минск. Пробуем стоять на гвоздях». Класс. Вот. Але калі раптам стаянне на цвіках падалося вам недастатковым, вы можете наведаць выстаўку «Химия, химическая промышленность». Яшчэ Гэта паспееце. законна наогул усё гэта Я не хімічная ведаю. прамысловасць? Але- Ці мы ж нешта прапусцілі ў Беларусі, можа, легалайз нейкі? Ну, я не ведаю, это культура, сябры. Але моя любимая вот разыначка. Усіх аматараў актыўнага адпачынку запрашаюць на міжнародны онлайн-кангрэс по булёзнаму эпідэрмолізу. Навіны культуры. А вось яшчэ прачытаў такое інтэрв'ю пра фестываль «Лістапад». Ну, такі фестываль вельмі добры, класныя фільмы прыязджалі, такая сусветнага ўзроўню. Ну, каму гэта трэба? Каму гэта трэба? Ўсё гэта пераходзіць пад кіраўніцтва нашых чыноўнікаў. Дык можа, пераназваць неяк «Лістапад»? В любом случае, «пад» мы оставим. «Пад»? Ну, «пад». Да. «Пад». А я придумал, может быть, «Ноябрь»? «Ноябрь». Красный Міжнародны ноябрь. кінафестываль «Ноябрь». Гэта ж прыгожа. Причем Ну, всех «Ноябрь». калі вось так все змяняем, дык трэба больш зразумела, потому что лістапад, ну что это? Гэта просто метэаралагічная з'ява. Теперь Министерство культуры будет управлять «Листопадом». Ну, наконец-таки, наконец-таки. Вызывать дождь и насылать Наконец-таки. снег. Управлять листопадом, ну, калі ўжо развіваць, дык Управлять Выбачай. «Листопадом». Управлять листопадом. Вася, я так больше не могу. У меня такое ощущение, что из всего дома только у нас отопление не Не включили. преувеличивай. Ты коммуналку платил. Конечно, оплатил, получил аванс и, как всегда, пошел, все заплатил. Но, понимаешь, оно раньше хоть как-то было можно в школу к сыну сходить, погреться. А теперь даже в школу не пускают, я вообще не понимаю. Я не знаю тогда, у чем проблема. Ты же во всех автопробегах участвовал. Ни одного не пропустил. Ты голосовал за того, за Ну, кого надо, конечно. да? Ну так что тады у нас происходит? Вася, А. я знаю, что это. Я письмо подписал провладное. Помнишь, 2 недели назад Ну? ты же с этим Серогом, с этого, с 16-го дома, с пятого Рыжий подъезда. таки высокий. Пузатый такой страшный. Так ты ж з ім за руку здоровался. А мне, короче, троюродная сестра, и она робит с мамкой моей в одной конторе. Так она рассказывала, что вот та Райка, якая вот летом, помнишь, накидалась. Такая. Да, и потом буянила. Так она казала, что Миша ей рассказывал, что этот Серый, короче, и он же ездил в Польшу позапрошлом году на закупы два раза. Два раза? Да ты что? Ты меня просто Экстремист. убиваешь. Здорово, соседи! О. А что вы тут трясетесь? Николаевич, здорово. Ну как, что трясемся, холодно, зуб на зуб не попадайте. А ты это чего так выродился? Какое холодно, вы что, телевизор не смотрите? Ну смотрели вот. А ну включай новости давай. Вопреки распространяемой информации в различных телеграм-каналах, официально заявляем, что в квартирах белорусов достаточно тепло, а кое-где даже жарко. Вот. Ну, так уже ж как-то Ну и тепло. Тепленько уже стало. По ну, телевизору не сказали, холодно уже да. по телевизору говорят, что, ну, это, Николаевич, может, это, чайку, это... Ну давай попробуем чайку тогда, да. Да. Сябры, у меня есть цудоўная навіна. Літаральна нядаўна, на мінулым тыдні, у Віцебскай вобласці прайшла акцыя Міністэрства ўнутраных спраў. Калі вы не супраць, я зачытаю. З мэтай прафілактыкі злачынстваў і правапарушэнняў супраць жыцця і здароўя грамадзян, у тым ліку злачынстваў, якія здзяйсняюцца ў месцах зборышчаў асоб асацыяльных паводзін, на тэрыторыі Віцебскай вобласці праводзіўся асноўны этап прафілактычнай акцыі «Где притон, посети этот дом». Тут Это рекламная акция? Ну, я лічу, что это такая Это замануха экскурсионный тур. По вельмі правильному шляху И там, мы знаете, идем. такая темнота, луч прожектора высвечивает, и стоят в белом смокинге, белый цилиндр. Там, там, та да дам там, там. Запаливаются. А тут такие чук-чук, притон, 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 притон. Да. Наведвайце, калі ласка, беларускія прытоны. Я думаю, что Посетите этот дом. у наших прытонах павінен быць прэйскурант. Вельмі павінна быць усё жорстка па пажарнай бяспецы. Рэгламентавана, да. Вельмі так трэба спраўкі нейкі, ты заходзіш, там у чэргу стаіш, там людзі сядзяць. Ты, вы хто? Я ў прытон. Ну, А я чакайце. только посмотреть. Мне толькі Мне толькі падпісаць. Так, а так усім толькі паглядзець, не адзін чалавек, які сядзіць, а мне толькі паглядзець. Александр Лукашенко обратил внимание на то, что в Польше Разворачивают целые корпуса, военные корпуса у границ Беларуси уже. Я посмотрел. Корпус — это почти под 100 тысяч человек, поскольку здесь в множественном числе корпуса. Но считай, что это 200 тысяч человек военных. Я также посмотрел, что польская армия на сегодняшний день составляет, как вы думаете, сколько? 200 тысяч человек. Вся польская армия, вот полностью вся польская армия сейчас находится у границы с Беларусью. А можа, яны з іншай нагоды там сабраліся? Можа, яны ў прытон хочуць? Вось і ўсё Это склалася. тур. Вот все. Потому что вы бачылі гэтыя польскія прытоны? Там ж не на што паглядзець. Пройдусь по такой новости. Она хорошая. Зенон Поздняк. Зенон Поздняк заявил о том, что создает временное правительство в Беларуси. Я подсчитал, сколько на сегодняшний день, попытался подсчитать, сколько у нас есть временных правительств. Территориально давайте разложим. Цепкаловское — это латвийские кукловоды. Тихановское правительство — это литовские кукловоды. Латушкинское — это польские кукловоды. Поздняковское правительство — это добавились американские кукловоды. Где Украина? Почему Украина до сих пор не заявила, как говорил Александр Григорьевич, те самые беглые, которые сбежали? Почему они, которые находятся сейчас в Украине, не заявили о своем желании создать временное Корпус. Теневое правительство? Нас трое. Пишите тоже в комментариях, как можно новое белорусское правительство назвать. А сейчас наша рубрика «Гость». И в гостях у нас актер, фронтмен группы РСП «Разбитое сердце пацана» Павел Городницкий. Паша, добрый день. Здравствуй. Рады тебя видеть. Прывітанне, сябры, узаемна. Давай, рады давай наш таксама. Разговор начнем с того самого вашего последнего в Беларуси концерта. В феврале он состоялся. Мы сыгралі першую песню, а до канцэрта яшчэ выходзіў канферансье на сцэну і сказаў, што будзе для гледачоў і для музыку нейкі сюрпрыз арыганізатары падрыхтавалі. Мы То бок падумалі- канферансье, прабач, пераб'ю, Ну, ён быў ужо ў тэме? Не, канферансье, ну, як бы з тых людзей, які арганізоўвалі канцэрт, ён нешта іншае меў на увазе. Я не ведаю, што за сюрпрыз быў. Але мы падумалі, што это і ёсць сюрпрыз. Шоу нейкае нам зрабілі, типа вот пасля песні бег вламваецца АМОН, мы подумали: классно играют чуваки. Так живо, ну, класс, вельмі круто. Секунд праз 5 ты разумееш, што так не сыграешь. Надо доўга трэніравацца, вельмі жыва. Было страшно? Ну, першыя, так, некалькі хвілін было страшно, потому что яны, ну, с оружием заляцелі, ну, поўнай экіпіроўцы, ну, жестко так. То есть с оружием даже. Да. Куда гитары дели? Вот Вы? гитара висела. Висела? Ну, Стояли с не, ну, я тут без гитары, у меня клавиши, А Денис, по-моему, здаецца, ён так спачатку з гітарай стаў, потым яму сказали снять. Праз нейкі час нам наогул сказали: «Ладно, мы видим, что, типа, вы не террористы, нифига. Типа, можете руки чуть-чуть опустить. Вот. Можете расслабьтесь немножко». А аппаратура куды? Аппаратуру мы сами загрузили. Нам ОМОНовцы сказали: «Ну носите, ну не да, мы же что будем мы, носить. в конце концов. Музыкантчики, давайте носите». А Под потым конвоем. вы назад яе неяк прыдбалі ці яна А так і яна засталася? стаяла у Смалявічах, там на паркоўцы, у бусе, ўсё стаяла. Чакала нас 15 сутак, пакуль мы адсядзім. Всё, Аддалі? Аддалі ўсё, да. Но и вам впаяли по полной, 15, по 15 суток. По 15, конечно. Да. Хлопцы сядзелі разам, а я асобна. А чаму? Ну вот так атрымалася неяк. Типа клавишник. Ну, Клавишник не человек. Ну, я обычно бас-гитариста. Так. Вы же еще вынесли оттуда, в хорошем смысле этого слова, вынесли, как я понимаю, целый альбом «Шанс Офф». Да. Денис у ягонай камеры з хлопцамі яго прапёрла на творчасць, і ён напісаў, ну, это вершы. Яны так у тетрадачцы ляжалі у сшытачку агульным, вот калі перадавалі перадачы, яму далі сшытак, і ён там записываў свае вот эти шансонныя тэксты. Это такі шансон, але беларускі. Вот ужо зразумелы тым, хто прайшоў Содні, прайшоў Жодзіна, Акрэсціна і так далей. У камерах уже спявалі, да. Правда? А можно только Машку, а можно только Машку, а можно только Машку да за ляжку. О, всё. Слушайте, я люблю эту группу. Хорошая, хорошая. А что читал? Ой, я прочитал, я 7 книг прочитал. Прочитал Маркеса «Сто лет одиночества». Прекрасно. Асіліць, да. Самое чытво Цудоўны для твор. турмы. Чэхава расказы. Отлично. Цудоўна правіў час, можна Значит, сказаць. з карысцю, З да, карысцю. скарыстаўся гэтым. Хорошо. Сейчас коллектив, то есть ты и Денис, вы находитесь в Киеве. Ну, пакуль Украіна, як бы размаўляюць па-руску, Мгм. і нам прасцей камунікаваць, разумець. Па-другое, шмат знаёмых, сяброў у Киеве. І ментальна, да, ўсё ж такі украінцы — это такі беларусы таксама, але больш тэмпераментныя, як мне Мгм. падаецца. Ці былі, можа, планы нейкія вось перавесці РСП на суржык? Таму што трасяначка ж гэта нешта іншае. Да, вы же, Як вы во-первых, вы по аудиторию своему духу, вы же спрашиваете? те же самые, вот, эй! Былі, але Раскрыў секрет, я бачу, раскрыў. Не, мы як толькі прыехалі, мы такі: «Ну што, ну, перакладаем усё на украінскую мову, ну, трэба акучваць Украіну, да?» Але нам тут сказалі знаючыя людзі, што не, трэба сваю фішку до конца трымаць. Трэба вот трасянка, яна можа таксама быць зразумелай і цікавай ва Ўкраіне. Были уже концерты, были уже выступления в Украине? Так, былі акустычныя, і вот мы прэзентавалі новы альбом, выйшаў ён 31 жніўня, і быў тур па Польшчы, 6 гарадоў, і потым ва Ўкраіне. Разница между белорусской и украинской публикой есть? Слухай, я не заўважыў на самай справе, бо у асноўным все роўна ходзяць беларусы. А тыя украінцы, з якімі ўдалося там пасля канцэрта пагаварыць, яны просто казалі, што мы не заўсёды разумелі словы, але музыка вельмі крутая. Ну, просто мы адчуваем энергетыку, кайфуем ад музыкі крутой еўрапейскай, таму все клас. У адным з інтэрв'ю ты сказаў, што трасянка — это вось апошні крок перад тым, як чалавек пераходзіць на Ну, так. чысцюткую матчыну мову. Але вось я гляджу, у мяне, напрыклад, суседка на 40 гадоў уже жыве у Мінску, і як яна лупіла на трасянцы такой, што кроў Ну, такі ж у яе шырокі крок. Ну вось як перасекчы гэты Шырокі. рубікон? 40 гадоў. Што трэба зрабіць, каб перайсці ад трасянкі да вось гэтай мілагучнай, чысценькай, прыгожанькай мовы? Я думаю, не трэба саромецца просто. Ну вот, бо мы саромеемся, нам здаецца, что вот чаму і трасянка, ну, прасцей. Я саромюся, я, можа, это слово неправильно скажу на беларускай мове. Не саромься, скажи. Можа, першы раз ты памылішся, а на другі тебе паправіць і скажуць, что вот так вот трэба. Ты же еще актер. Ты нашел себя здесь, в Киеве? Ну, я зняўся ўжо ў адным серыяле тут, играў у спектаклі, Беларускі свабодны художественный театр «Бывший сын». Ну і працягваю супрацу са свабодным тэатрам. Я б хацеў паставіць спектакль у Новой Беларусі, не сыграць. Ну, я яшчэ, акрамя акторства, я яшчэ і рэжысёр. Слухай, а вось вернемся да вашай музычнай дзейнасці. Ваш гурт называется «Разбитое сердце пацана». Ці разбітае зараз твоё сэрца? Маё? Да. Ці ўсё ў парадку? Ўсё ў парадку. Всё ў парадку. Я просто паглядзеў вашу апошнюю фотасесію, і гэта ўжо пацаны не разбітымі сэрцамі. Гэта ўжо хлопцы, якія павінны разбіваць сэрца. Гэта ўжо бойс-бэнд. Да, абсолютно. Гэта што, Украіна так змяніла нашых хлопцаў? Не, я думаю, что это Карэя нас так змяніла. Уплыў кей-попу. Мы таксама А, кстати, хочам да, там же началось вот это вот хочам, да, Ад шансона да кей-попа один крок. Абсолютно. Всё. Свободные люди в свободной стране. Галоўная ідэя, а ў якой это абгорцы будзе, мы любім эксперыментировать. Магчыма, мы запішам кей-поп альбом. Паша, мы желаем тебе побольше концертов, чтобы публика твоя расширялась, чтобы украинцы любили тебя, украинская публика І не тебя толькі любила. украінцы. Я хотел об этом сказать. Продолжай. Пардон. Мировое Польская, господство. польская. И даже литовская, выходить за рамки вот тех самых, которые лязгают гусеницами сейчас у границ Беларуси. То есть шире, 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 шире. Становитесь полноформатным европейским коллективом. Да самай И дай Карэі. бог вам. Дзякуй. А у нас в гостях был актер, фронтмен, музыкант, солист группы РСП «Разбитое сердце пацана» Павел Городницкий. Паша, спасибо. Дзякуй вам.